Ні копейки для прапагандысцкіх тэлеканалаў. Нямецкі хімічны канцэрн «Хенкель», якому належаць вядомыя маркі касметыкі і бытавой хіміі, вырашыў адмовіцца ад рэкламы на беларускіх дзяржаўных тэлеканалах, што адначасна пазбавіць прапагандыстаў 16% рэкламнага прыбытку. Мы вельмі сур'ёзна ставімся да крытыкі, выказанай у адносінах да гэтай практыкі, заявіў прадстаўнік кампаніі. Рашэнне сталася рэакцыяй на публікацыю справаздачы праваабарончай арганізацыі «Ліберэка». Ініцыятыва правяла маніторынг рэкламы на прапагандысцкіх тэлеканалах і прыйшла да высновы, што 58% рэкламнага часу набываюць заходнія кампаніі. Раней размяшчаць рэкламу на Дзярж-ТВ адмовілася дацкая кампанія «Карлсберг», французская «Лореаль», у 20 разоў скараціла прысутнасць швейцарская «Нестле», а таксама шэраг іншых вядомых марак. Вітаю вас, гэта студыя «Белсат». Для вас працуе Ігор Кулей, і наступную гадзіну мы правядзем разам. Першыя пасажыры эвакуацыйнага рэйсу з Менску ўжо прыбылі ў Ірак, усяго 417 пасажыраў. Пытаются забрать детей и лишают жилья, и увольняют с работы. Очень много сейчас в Бресте есть информация, она не вся публичная. Можно поддерживать повестку ученых письмами, можно поддерживать здесь белорусскую диаспору, выносить бизнес, не сотрудничать с режимом, также всячески выражать свою солидарность. Мой калега Сергей Падсасоны працягвае працу ў паўночным Іраку, дзе збірае сведчанні іракскіх курдаў пра катаванні з боку беларускіх сілавікоў і пра цяжкія прыгоды на беларуска-польскім і літоўскім памежжы. Сустракаецца з тымі, хто вярнуўся адтуль, а таксама сем'ямі загінулых. Сергей Падсасоны з іракскага Эрбілю. Добры вечар, Сергей, перадаю табе слова. Вітаю, Ігор, вітаю гаспадарства. Літаральна менш за 3 гадзіны таму самалёт з Менску сюды ў Эрбіль здзейсніў пасадку ў аэрапорце, агні якога бачныя там за маімі плячыма. Гэта таксама і вайсковае лётнішча, па гэтаму былі беспрэцэдэнтныя захады бяспекі і вельмі шмат людзей, якія прыехалі сустракаць сваіх блізкіх. 417 пасажыраў былі зарэгістраваныя на гэты рэйс. Людзі выходзілі невялікімі групамі, бо лётнішча ў Эрбілі выглядае такім чынам, што заля там, дзе сустракаюць пасажыраў, сустрэчаў аддаленая ад самога лётнішча, туды пасажыраў давозяць адмысловыя аўтобусы. Гэта зроблена ў мэтах бяспекі, бо лётнішча з'яўляецца таксама і вайсковым. Ну і тыя пасажыры, якія прыляталі, яшчэ мусілі прайсці тэставанне на каронавірус, пагэтаму гэта займала вельмі шмат часу. Мы пры гэтым працавалі таксама ў гэтай зале сустрэчаў, бачылі, як сеў самалёт і размаўлялі з людзьмі, якія прыйшлі сустракаць сваіх блізкіх. Вялікае азлобленне ёсць у іх, яно гучыць у стасунку да Беларусі афіцыйнай і таксама да гэтак званых сілавікоў, якія вельмі жорстка абыходзіліся з іх блізкімі, бо ўсе гэтыя сведчанні яны таксама ад іх мелі праз інтэрнэт, праз відэасувязь і так далей. Гаварылі пра тое, што качавалі некалькі дзён на лётнішчы ўжо апошнія. Таксама з іх проста зрывалі, здзіралі грошы ў магчымыя і немагчымыя у гэтай ва ўсёй сітуацыі. Усё кошты адразу падвышаліся ў шмат і шмат разоў. І гэта, канешне ж, рабіла шмат і шмат праблемаў. Не кажучы ўжо пра збіванні, катаванні, а калі хтосьці адмаўляўся падпісваць паперы, напрыклад, на дэпартацыю, то катаванні электрашокерам, як прызнаваўся нам у размове адзін
адзін са сведкаў, які вярнуўся з Беларусі. Ну і вось адна з гісторыяў, якую мы таксама пачулі, гэта 16-гадовы мігрант, які быў у Беларусі, які вярнуўся ў Курдыстан. Давайте гэты расповед таксама паслухаем. Калі мы прыехалі ў Беларусь, перапраўшчык-кантрабандыст казаў нам рэчы далёкія ад праўды. Нам сказалі, што гэта толькі 5 хвілін пешкам, але гэта няпраўда. Часам тое, што яны казалі зойме гадзіну, цягнулася 3 дні, без вады і ежы. Таксама беларусы білі нас, не хачу пра гэта ўзгадваць. Перапраўшчык ад нас адмахнуўся, а яны схапілі нас, трымалі нас, білі, скавалі на нас сабак. Перапраўшчык падмануў, падманшчык, ніколі не сказаў праўды нам, ён не чалавек. Ён казаў, што будзе 5 хвілін дарогі, але была гадзіна, потым дзень хаджэння без усялякай надзеі па лесе. Таксама мы заблукалі ў лесе без ежы, мы не ведалі, што рабіць. Дзякуй вялікі, Сергей, за тое, што працуеш там на месцы, за твой расповед. Нашых гледачоў заклікаю сачыць за нашымі эфірамі, таму што Сергей будзе заставацца там цягам усяго тыдня, а значыцца, вы будзеце атрымліваць самую свежую інфармацыю менавіта з паўночнага Іраку, куды вяртаюцца мігранты з Беларусі. Ну што ж, застаемся ў тэме. Тым часам польскія памежнікі рапартуюць пра зніжэнне колькасці спробаў нелегальнага пранікнення мігрантаў з тэрыторыі Беларусі. Аднак, цытата з гэтага: не варта рабіць паспешных высноваў аб заканчэнні крызісу. Спецслужбы Польшы распавялі, колькі мігрантаў усцяж знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Мы падсумавалі інфармацыю пра ўсе спробы, паспяховыя ці не, пераходу праз Беларусь у краіны еўразвязу. Давайте паглядзім графіку. У Беларусі застаецца яшчэ каля 7 тысячаў мігрантаў. У Сірыю і Ірак вылецелі каля 3 тысячаў чалавек. Польша паведамляе агулам аб 33 тысячах спробаў нелегальнага перасячэння мяжы з беларускага боку ад пачатку крызіса. Нямецкая паліцыя налічыла ў сваёй краіне 10,5 тысяч мігрантаў, адпраўным пунктам у нелегальным турне якіх стала Беларусь. У Літву ж спачатку інспіраванага беларускім рэжымам міграцыйнага крызісу нелегальна змаглі трапіць 4200 асобаў. Святлана Ціхановская з чарговым візітам у Нямецчыне, гэтым разам у Мюнхене, сталіцы Баварыі. Пра мэту візіту паразмаўляем са старэйшым дарадцам дэмакратычнай лідаркі Франакам Вячоркам. Добрый вечар, Франаку. Прабачце, зараз на секундачку будзем спрабаваць з Франакам Вячоркам злучыцца. Мы зараз яшчэ раз паспрабуем злучыцца. Вось з'явіўся хіба што Франак Вячорка. Франаку, ці чуеш нас? Чую вас добра. Добрый вечар. Хацеў запытацца, чаму Святлана Ціхановская накіравалася менавіта ў Баварыю? Зусім нядаўна адбыўся візіт у Берлін, дзе былі сустрэчы на высокім палітычным агульнанацыянальным нямецкім узроўні, а тут вось у канкрэтна выбраны лянд, так як называюць вобласці ў Нямецчыне. Потому что зараз у Нямецчыне мяняецца ўлада, прыходзяць новыя людзі, прызначаюцца новыя міністры, і вельмі важна наладзіць гэтую сувязь. Цягам апошніх дзён адбыліся сустрэчы з шэрагам нямецкіх палітыкаў, парламентароў, з прадстаўнікамі партыі зялёных, а таксама сацыял-дэмакратаў. А сёння Святлана Ціхановская сустракалася з прэзідэнтам парламенту Баварыі, а таксама прэм'ер-міністрам Баварыі Зёдэрам, дзе размаўлялі ў тым ліку пра падтрымку рэпрэсаваных, пра падтрымку тых беларусаў, якія ўцякаюць ад рэжыму Лукашэнкі, а таксама пра супрацу нямецкіх фірмаў з лукашэнкаўскім рэжымам. Напрыклад, у Баварыі знаходзяцца офісы штаб-кватэры Siemens, Альянс, BMW. І нам вельмі важна, каб гэтая супраца не дапамагала ані Лукашэнку, ані тым бізнэсоўцам, якія яго падтрымліваюць. І якія першыя высновы ад гэтага візіту, таму што, наколькі я памятаю, вось тут прагучала назва кампаніі Siemens, яны пастаўлялі свае турбіны ў Крым незалежна ад санкцыяў, яны паставілі турбіны ў Беларусь, у тым ліку на Брэсцкую ТЭЦ і ў Менск, наколькі я памятаю, таксама нягледзячы на тое, што ўжо першыя санкцыі супраць Беларусі, супраць рэжыму Лукашэнкі ў той момант уводзіліся. Ну, бачыце, адна з тэмаў, якую абмяркоўвалі і тут, і цягам апошняга тыдня, у Еўропе адсутнічае механізм для імплементацыі санкцыяў. У чэрвені пакет санкцыйны быў досыць моцны, але паколькі няма структуры, няма групы ў Еўрапейскай камісіі, якая б сачыла за тым, як лукашэнкаўскія алігархі абыходзяць
то адпаведна і гэтыя санкцыі і прабуксоўваюць. Сярод іншага, ў бліжэйшыя некалькі дзён будуць сустрэчы з еўрапейскімі чыноўнікамі, дзе мы будзем гаварыць на гэтую тэму, каб ані Siemens, ані Яра, якая імпартуе угнаенне і калійнае угнаенне з Беларусі, ані кампаніі ў Нідерландах, яны не маглі закупляць у лукашэнкаўскага рэжыму прадукцыю. Гэта праўда, што аб'ём імпарту з Беларусі ў некаторыя еўрапейскія краіны павялічыўся, але тут найперш прычына не ў тым, што санкцыі не працуюць, а ў тым, што цэны на гэтую сыравіну павялічыліся. Напрыклад, у Нямецчыне ці ў Швецыі, дзе была Ціхановская пару дзён таму назад, павялічыўся імпарт драўніны з Беларусі. На 80% ў 2021 годзе рэжым павялічыў продаж драўніны ў краіны Еўрапейскага звязу. Яны літаральна завальваюць еўрапейскі звяз таннай прадукцыі з Беларусі. Павялічыўся і экспарт калію, дарэчы, так? Яны цягаюць гэтыя вагоны калію практычна кожны дзень праз Літву, чакаючы, што вось-вось запрацуюць санкцыі і набіць тлушчу перад цяжкой зімой. А яны запрацуюць. Мы ведаем, што 8 снежня якраз амерыканскія санкцыі супраць Беларусь калію уступяць у дзеянне. Вось тут хацелася б падрабязней таксама затрымацца. Мы яшчэ крышачку вернемся да візіту менавіта ў Баварыю, але хацелася б затрымацца пра узгадаў Франак пра тое, што ў Еўропе няма органа, які кантралюе. У Злучаных Штатах ён называецца OFAC, ён ёсць, які правярае, ці актывы не былі перапісаныя кудысьці. Яны таксама сочаць за тым, хто набывае гэтую прадукцыю. У выніку патрэбы, напрыклад, могуць увесці другасныя санкцыі супраць гэтых кампаній, якія гандлююць з падсанкцыйнымі фірмамі. Ці еўрапейскія чыноўнікі разумеюць патрэбу стварэння чагосьці такога, ці прынамсі кантралявання, вось нейкага кантролю над падсанкцыйнымі беларускімі прадпрыемствамі. Ці ёсць у гэтым накірунку нейкі прагрэс, ці ўдаецца дагрукацца да іх з гэтай інфармацыі? Такое разуменне ёсць у еўрапейскім парламенце, такое разуменне ёсць у Чэхіі, Славаччыне, Польшчы, Літве, Латвіі і Эстоніі. Гэта разумеюць таксама румыны. Пра гэта таксама гаварылі датчане. Але, напрыклад, заходняя Еўропа, яна не вельмі актыўная ў прынцыпе у палітыцы санкцыяў. Некаторыя краіны прынцыпова не ўдзельнічаюць і ніколі не ініцыююць санкцыйныя пакеты, паколькі лічаць, што гэта неэфектыўная палітыка. І нам трэба тлумачыць, што ў выпадку з Беларусю санкцыі могуць спрацаваць, таму што санкцыі гэта не толькі пакаранне за парушэнне правоў чалавека, санкцыя гэта таксама механізм разбураць карупцыйныя схемы. У выпадку з Беларусю гэта не толькі пазбавіць рэжым рэсурсу, гэта таксама знішчыць схемы карупцыйныя Алексіна, гэта таксама механізм разбурыць бізнесы падкантрольнай адміністрацыі прэзідэнта і ў прынцыпе гэтую карупцыйную структурку, якая называецца ўпраўленне справамі прэзідэнта. І таму ў выпадку з Беларусю якраз санкцыі могуць працаваць, але санкцыі павінны таксама быць кампенсаваныя пазітыўнай павесткай. І з пазітыўнай павесткай мы гаворым пра праграмы рэабілітацыі, пра бязвізавы рэжым, пра інвестыцыйныя пакеты беларускаму бізнесу. Напрыклад, некалькі было сустрэчаў з фондам БМВ цягам апошніх некалькіх тыдняў, і Святлана Ціхановская сустракалася з кіраўніцтвам фонду БМВ. І адна з нашых прапановаў гэта, каб буйныя нямецкія карпорацыі і ўвогуле еўрапейскія выступілі з доўгатэрміновымі інвестыцыйнымі планамі, бачаннем інвестыцыяў у новую Беларусь. Напрыклад, калі сыходзіць Лукашенко, BMW ці Siemens будуць інвеставаць у такія і ў такія сектары. Тады беларусы, якія зараз сядзяць у турмах і змагаюцца за свабоду, будуць дакладна ведаць, дзеля чаго гэтыя ахвяры і дзеля чаго яны змагаюцца. Дарэчы, вось узгадаў ты, Франаку, пра рэлакейт, таксама тое, што размовы ідуць, прынамсі, у заяўцы, я сёння прачытаў у прэс-рэлізе візіта Святланы Ціхановскай у Баварыю, што размовы ідуць пра рэлакейт, дапамог журналістам. Чым Баварыя такая прывабная для рэлакейту, мы ведаем, што большасць беларусаў з'язджаюць усё ж такі ў Літву, Украіну і Польшчу. А вы ведаеце, што Баварыя адказвае менавіта за Беларусь?
Усе, хто падаюць дакументы на часовы прытулак ці на міжнародную абарону, яны трапляюць у Мюнхен, Баварыю, і потым іх размяркоўваюць па ўсёй Нямецчыне. Гэта нам здаецца, што Баварыя такая далёкая і не так шмат сувязяў з Беларусю, але менавіта праз Мюнхен праходзяць многія беларусы, якія зараз пакутуюць ад пераследу, і, на жаль, з-за бюракратычных асаблівасцяў яны не могуць, напрыклад, працягваць сваю працу. Напрыклад, некаторыя прадстаўнікі медыяў ці бізнесу, грамадскага сектару, яны пераехалі ў Нямецчыну, чакаюць дакументаў, але яны хочуць працаваць на карысць Беларусі тут і цяпер. І мы гаварылі пра тое, каб зменшыць, спрасціць, паскорыць выдачу дакументаў і дазволаў на працу, каб яны мелі свабоду перамяшчэння. І гэта не толькі пра Нямецчыну. Мы пра гэта гаварылі ў Швецыі, там каля 100 заявак ад беларусаў, якія цягам апошняга года выехалі. У Польшчы вялізная колькасць, гэта больш за 100 000 чалавек агулам, якія пераехалі, і многія з іх знаходзяцца пакуль што па часовых турыстычных візах, але будуць патрабаваць дакументаў у вельмі хуткім часе. Ну і ў Літве, якая можа быць найбольш эластычнай і зрабіла найбольшы прагрэс у гэтай справе. А Украіна, напрыклад, яна вельмі шмат дапамагла ў 2020 годзе, павялічыўшы, падоўжыўшы тэрміны, па якіх беларусы могуць знаходзіцца ў Украіне і пачынаць працу, але зараз узніклі новыя праблемы, і мы ведаем, што тыдзень таму назад былі слуханні ў Верхоўнай Радзе па пытанні беларускіх уцекачоў, і мы разам з беларускай дыяспорай, з беларускімі групамі ва ўкраіне лабіявалі, каб спрасціць умовы для беларусаў, якія часова пераязджаюць. Мы кажам, яны не эмігранты, яны не збіраюцца там заставацца надоўга. Многія з іх збіраюцца вярнуцца ў Беларусь, як толькі стане магчыма і бяспечна для іх. Нарэчы, так, пра гэта інфармацыя, якая з'явілася хіба 2 тыдні таму, колькі ў Нямецчыне было дадзена заяву на палітычны прытулак, колькі было задаволенае для мігрантаў, якія з Афганістану і Іраку, і колькі было для беларусаў 0, для мігрантаў там некалькі сотняў. Гэта была даволі такая, шакуючая інфармацыя, але пакінем яе, разумею, таксама, магчыма, адна з прычынаў візіту ў Баварыю. Франаку, думаю, што ведаеш пра сустрэчу онлайн Байдена з Пуцінам, ідуць размовы. Вядома, што пасля гэтых размоваў Байден будзе званіць Зеленскаму, напружанне ёсць, ёсць пагроза таго, што можа пачацца вайна, прынамсі так цвердзіць амерыканская выведка. Ці Беларусь магла быць адной з тэмаў, якую абмяркоўвалі Пуцін і Байден зараз? Ці штосьці вядома вам у офісе Ціханаўскай пра тое, што Беларусь слова магло прагучаць у размовах Байдена і Пуціна? Пра гэта я буду ведаць неўзабаве і адразу паведамлю, але мы пазаўчора перадалі пакет дакументаў і тэзаў у Злучаныя Штаты Амерыкі, у дзяржаўны дэпартамент, менавіта пазіцыю Беларусі. Мы хацелі б, каб беларуская тэма была закранутая, каб была закранутае пытанне беларускага суверэнітэту і незалежнасці, а менавіта, што яны павінны быць непарушнымі і захаванне суверэнітэта павінна быць прынцыповым, а таксама пра тое, каб Расія не дапамагала і не спрыяла Лукашэнку утрымліваць уладу ў Беларусі незаконным чынам. Мы гэты пакет прапановаў перадалі ў Вашынгтон, і мы спадзяемся, што нешта з гэтых прапановаў было скарыстана ці будзе скарыстана ў перамовах, у тым ліку з Расіяй. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай, быў з намі на сувязі. Добрага вечара, Франаку. А мы вяртаемся ў нашу студыю, пераносімся ў Беларусі, паразмаўляем крыху пра эканоміку. Сярэднестатыстычная беларуская сям'я з ліпеня па кастрычнік выдаткоўвала 1666 рублёў 60 копеек на месяц. Амаль палова з гэтай сумы ішла на харчаванне. Чарговыя звесткі апублікаваў Белстат. Паводле афіцыйнай інфармацыі, жыхары гарадоў выдаткоўвалі больш за вяскоўцаў – 1746 рублёў супраць 1411. Болей за ўсё, 431 рубель з копейкамі забрала харчаванне. Другі пункт – транспарт – 144 рублі на месяц. На трэцім месцы камунальныя плацяжы і ўтрыманне жытла – 110 рублёў. Менш за ўсё беларусы плацілі за адукацыю – усяго 18 рублёў за месяц. Як высветліла даследаванне, харчаваліся жыхары Беларусі пераважна малаком і малочнымі прадуктамі – 27,8 кілаграма, значна менш. Сярэднестатыстычны грамадзянін спажываў гародніны. Усяго каля 9 кілаграмаў, мяса 7 кілаграмаў 200 грамаў. Ну і зусім мала беларусы ядуць рыбы, таму што
сярэднестатыстычна ўсяго кілаграмы 200 грамаў. Калі параўноўваць з другім кварталам гэтага года, сумы выдаткаў павысіліся на 60 рублёў для гараджанаў і на 47 рублёў для вяскоўцаў. Чыноўнікі рэжыму канчаткова вызначыліся з адказам на 5-й пакет санкцыяў. Ужо праз 4 тыдні будуць уведзеныя абмежаванні на імпарт заходніх тавараў і харчовых прадуктаў. Падрабязней будзе пра гэта таксама сёння ў аб'ектыве пасля нашага выдання. А вось што знікне з паліцаў беларускіх крамаў і як гэта адаб'ецца на звычайных грамадзянах, зараз паразмаўляем з вядомым беларускім эканамістам Ярославам Романчуком. Таксама спрабуем зараз з ім звязацца, а я пакуль магу распавесці крышачку, таму што апублікаваў урад дакумент, у якім пазначана, што 530 мільёнаў долараў настолькі Беларусь за апошнія 10 месяцаў нагандлявала з краінамі захаду. І вось што гэта за катэгорыі тавараў, будзем накіроўваць пытанне Ярославу Романчуку. Добры вечар, спадар Ярослаў. Чуем вас. Вы ведаеце, што можа трапіць у гэтыя спісы, вось пра якія сёння паведаміў урад? Вядома, што гэта можа быць сыр, мяса, садавіна, там гародніна. Нема, праўда, канкрэтыкі, з якіх краінаў, якія катэгорыі прадуктаў. Вось Мінфін заявіў, што абраў 47 імпартазамяшчальных праграмаў, здольных закрываць імпарт на 9 мільярдаў долараў у год. Як вы ставіцеся да такіх контрсанкцыяў? Гэта добры адказ на 5-й пакет санкцыяў? Показаў рэжым захаду? Справа ў тым, што 9 мільярдаў даляраў нават няма такога імпарту з еўразвязу, таму калі паглядзець, што гэта мы імпартуем вельмі важныя крытычныя інвестыцыйныя тавары, нейкія машыны, абсталяванне, то вось такія імпартазамяшчэнне па сутнасці з'яўляецца спробай, як бы кажуць у нас, разбурыць бабруйск, пакараць самого сябе. Так, безумоўна, вось тое, што спажывецкія тавары, нейкія шмоткі, тыя вось крамы, якія ёсць у Менску, яны, думаю, падпадуць пад санкцыі, таму што Беллегпрам скажа, ну, мы і так можем адшываць. Зару нам не патрэбна, Reserve нам не патрэбна, H&M не патрэбна, таму гэтага не будзе. Але я думаю, што тут адзін будзе прынцып унясення ў гэтыя спісы. Будзе амбасады Беларусі за межам, яны будуць глядзець, якую паводзіну, як вялі сябе дачыней да беларускай рэвалюцыі тыя альбо іншыя кампаніі, як яны ставіліся да апазіцыі да ўлады, і потым проста будуць уключаць, як Ліквімолі было, памятаць, як Шкода было, як вось тыя кампаніі, якія патрапілі за тое, што яны адмовіліся ад фінансавання чэмпіянату свету па хакеі. Адначасова ўрад кажа, што пакінуць некаторыя катэгорыі, як там дзіцячыя тавары, якіх у нас няма, яны пакінуць як бы у Беларусі, то бок дэфіцыту па гэтых катэгорыях не будзе. Але пытанне, вось калі знікнуць некаторыя заходнія тавары, кажуць, што мы будзем гэта з сяброўскіх краінаў прывозіць, штосьці замясцім уласнымі сіламі, ці не будзе дэфіцыту? Ці вось гэтае слово, якое памятае старэйшае пакаленне беларусаў, якое жыло яшчэ пры Савецкім Саюзе, ці яно не вернецца ў абіход ужо новага пакалення? 2 гады таму, калі былі абмежаванні на ўвоз тавараў праз індывідуальных прадпрымальнікаў, ведаеце, з'явіліся людзі, якія падышлі да гэтых самых прадпрымальнікаў і сказалі, ведаеце, мы можам вам зрабіць тое, што вы не можаце зрабіць. Якія тавары вам патрэбны? Яны проста зрабілі гэта ўсё з дакументамі, з усім. Так што схематоз і ў Беларусі працуе. Я выключаю магчымасць дэфіцыту тавараў у нашай краіне. Ну, можа быць, ведаеце, нехта не атрымае прошутта, нехта не атрымае ікры, нехта таких шмотак. Але тыя людзі, якія могуць сябе забяспечыць, они могуць злятаць у Турцыю, могуць злятаць, паляцець не ў іншыя краіны, альбо назапасіць тавараў у той жа Маскве. Так што дэфіцыту не будзе, будзе, безумоўна, меншы
спажывецкі выбар, тыя крамы, якія арыентаваліся на нейкія замежныя бренды, таксама будуць мець праблемы, таму што попыту ў них не будзе. Ведаеце, гэтыя санкцыі, гэта санкцыі пра інвестыцыйныя праекты, таму што таксама будаваць тут нейкія крамы, рознічныя сеткі, а потым вам скажуць, ведаеце, вось купляйце лягпрама, гандлюйце разам з Белкаапсаюзам. Ну, гэтыя такія падыходы, безумоўна, яны будуць адбівацца на камерцыйным стане гэтых сетак, і мы бачым, што ў 2021 годзе розніца ўжо, па сутнасці, працуе ў ноль, і яна мае велізарныя даўгі. Так што вось банкрутства крамаў, рознічнай сеткі, прадпрымальнікаў ужо відавочна будзе. Ну, але зноў Беларусь краіна кантрабанды з усіх межаў, з усіх крыніцаў. Просто гэта кантрабанда будзе крышавацца тымі людзьмі ў пагонах, якія вось паказалі лаяльнасць рэжыму. Але ведаеце, калі будзе гаворка ісці пра грошы, каб зарабіць, я думаю, тут гэта лаяльнасць знікне, таму што, як кажуць, у кішэні павінна, каб звенела. То будзе квітнець і пахнуць шэры рынок, дэфіцыту не будзе. Што праўда, вось, як кажа спадар Яраслаў, беларусы будуць хутчэй хадзіць у айчынным белалягпраме, што таксама не самы лепшы выбар, таму што мы ведаем якасць гэтых прадуктаў. Не заўсёды яна добра суадносіцца з нейкімі сусветнымі стандартамі. Яшчэ адно пытанне – гэта інфляцыя, таму што мы сёння ўжо таксама задавалі гэтае пытанне шэрагу эканамістаў. Яны кажуць, што такія контрсанкцыі пэўным чынам могуць разагнаць інфляцыю. Вы бачыце тут рызыкі інфляцыйныя? Ну, не гэтыя санкцыі могуць альбо меры разганаць інфляцыю, таму што разганяе інфляцыя Нацыянальны банк. Нацыянальны банк пакуль нічога не разганяе, увогуле паводзіны яго вельмі такія прадказальныя. Шырокая грашовая маса па сутнасці засталася на ўзроўні студзеня 2021 года. Але зноў, калі пачнецца, вось ведаеце, мы бачым выкананне бюджэту за 9 месяцаў, гэта прафіцыт маленькі альбо баланс. А калі Міністэрства фінансаў прагназуе на канец 2021 года 6,2 мільярды рублёў дэфіцыт, это значыць, што напрыканцы года, у пачатку года будзе драшэнныя траты грошаў. І гэта, безумоўна, можа разагнаць інфляцыю, якая, на мой погляд, уже складае недзе 15%, а не тыя 10, якія рысуе нам Беларускі дзяржаўны статыстычны камітэт. Так што інфляцыя – гэта праяўленне манапалізму, праяўленне тое, што на рынку будуць працаваць толькі тыя, якія змогуць прайсці гэтае пекла узгаднення, рэгулявання. А гэта ўсё зрабіць без чалавека з ружжом у мундзіры немагчыма будзе. Так што амонаэканоміка ў дзеянні. Яшчэ тут такі момант з імпартазамяшчэннем. Гэта, па сутнасці, мы ідзем зараз расійскім шляхам, паўтараем усё тое, што адбылося з Расіяй у 2014 годзе, калі супраць усходняй суседкі былі ўведзеныя санкцыі. Яны абвесцілі шырокую праграму імпартазамяшчэння, сказалі, праз некалькі гадоў сказалі, ну вось і добра, што супраць нас увялі санкцыі, мы вырасцілі цэлы клас айчынных прадпрыемстваў, выраслі ў нас прадпрымальнікі, у нас вытворчасць, новыя працоўныя месцы. Ці Беларусь будзе ў стане вось такую ж паспяховую, я не ведаю, правда, ці яна паспяховая ў Расіі, але прынамсі на словах расійскіх чыноўнікаў яна паспяховая, ці будзе беларускі ўрад у стане такую ж паспяховую праграму імпартазамяшчэння арганізаваць? Ведаеце, праграма імпартазамяшчэння – гэта тэарэтычная мадэль, якая была распрацавана для бедных краінаў Афрыкі, Лацінскай Амерыкі на сярэдзіне 20 веку. І ні ў адной краіне, якая рабіла гэта, не было поспеху, таму што гэта чыноўнічны номенклатурны праект, палітычна ніколі ніяк звязана з камерцыяй. Расійскае імпартазамяшчэнне – гэта драматычная, яскравая параза. Гэта номенклатурны праект, які дазволіў сотні мільярдаў даляраў перанаправіць у кішэні людзей. І, ведаеце, бенефіцарам гэтай праграмы з'яўляецца, напрыклад, бізнес, які асацыюецца з былым прэзідэнтам Расіі Медведзевым. Ён зрабіў буйны агракомплекс, так яго не было. Так што імпартазамяшчэнне – гэта, па сутнасці, такая спроба зрабіць магутны алігархічны бізнес, і гэта менавіта атрымалася ў Расіі.
ведаеце, вось Роснана таксама з быццам лібералам у двукоссі таксама збіралася замясціць розныя тавары. Роснана абвесціла банкрутства, таму што 15 мільярдаў даляраў, якія былі узяты з кішэняў падаткаплацельшчыкаў, па сутнасці былі змарнатраўлены, знішчаны. Так што калі Беларусі будзе ісці гэтым шляхам, яна па сутнасці ідзе, гэта значыцца, што яна яшчэ больш будзе мець даўгоў, яшчэ больш таксічных актываў. Ну і гэта зноў з бюджэту, где будзе спроба направляць альбо асвайваць гэтыя грошы для таго, каб гэтыя амонаўцы з камерцыі, людзі, начальнікі з розных канцэрнаў, дзяржаўных карпарацыяў, іншых структураў камерцыйных мелі магчымасць зрабіцца, стаць мільянерамі. Але краявы, странавы поспех з праграмамі імпартазамяшчэння немагчыма дасягнуць. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Ярослаў Романчук, эканаміст, быў маім гаспадарства госцем. Добрага вам вечару. Ну што ж, з праграмай імпартазамяшчэння, як мы чуем, можа атрымацца, нічога не атрымацца можа. Застаемся ў тэме санкцыяў, але не такіх, якія ўваходзяць у нейкія пакеты, а такіх, якія па-за пакетамі. Беларусь выключылі з кіраўніцтва працоўнай групы еўрапейскай прасторы вышэйшай адукацыі. Адпаведнае рашэнне прынялі на паседжанні балонскай групы ў Славеніі. Прычына моцныя рэпрэсіі, якія закранулі ў тым ліку выкладчыкаў і студэнтаў беларускіх універсітэтаў. Пасля леташніх выбараў прэзідэнтаў Беларусі арыштавалі прыкладна 500 студэнтаў. Пакаралі адміністрацыйным штрафам з палітычных матываў каля 180 навуковых супрацоўнікаў і завялі крымінальныя справы за ўдзел у пратэстах, прынамсі супраць 50 студэнтаў і выкладчыкаў, сярод іх і 12 асобаў з так званай справы студэнтаў. У еўрапейскую прастору вышэйшай адукацыі балонскі працэс Беларусь трапіла з другой спробы 6 гадоў таму. Па ўсёй Беларусі ідзе хваля палітычна матываваных звальненняў. У кадравыя аддзелы прыходзяць цэлыя спісы, каго трэба звальняць. Гэта наступствы палітычнай кампаніі 2020 году. Беларуская чыгунка, гіганты прамысловасці, бюджэтныя установы культуры таксама не выключэнне. Менавіта пра іх паразмаўляем з Александром Шахоўскім, выканаўчым дырэктарам Беларускай рады культуры. Вітаю вас, спадар Александр. Вітаю. Ведаю, што вы абвясцілі таксама кампанію па зборы інфармацыі пра палітычны ціск на дзеячоў культуры. Распавядзіце, калі ласка, навошта вы гэта робіце і якія ў вас поспехі на гэты момант? Ну так, адным з кірункаў дзейнасці Беларускай рады культуры з'яўляецца менавіта маніторынг рэпрэсій, якія адбываюцца у сферы культуры у Беларусі. І, конечно, мы зноў жа такі, адзін з накірункаў нашай працы гэта тое, што мы аказваем рознага кшталту дапамогу людзям, якія пацярпелі ад рэпрэсій, былі звольнены ці арыштаваны, ці вымушаны з'ехаць за пераследу. Таму як толькі да нас паступаюць розныя дадзеныя з розных установаў, нам стала цікава, наколькі гэта сапраўды адпавядае рэчаіснасці. Мы хочам зразумець гэтую цэлую карціну, каб у тым ліку быць падрыхтаваным, мець нейкі план дапамогі гэтым творцам, які неўзабаве могуць аказацца з волчым білетам, скажем так. Таму што праблема ж нават не ў тым, што яны страчваюць працу, а праблема ў тым, што ім немагчыма ўладкавацца на іншую дзяржаўную працу, а звычайна творчыя людзі, калі гэта музыканты ці акторы, то ў іх як бы і няма іншага выйсця, то бок так ці інакш іх праца пераплятаецца з тым, што дзяржава мае нейкае дачыненне да іх уладкавання. А вы ведаеце ўжо пра якую колькасць людзей ідзе зараз гаворка? Гэта дзясяткі, гэта сотні асобаў культуры, якіх звальняюць, якія пазней не могуць знайсці працу? Ну, на жаль, у нас няма дакладных дадзеных, але вось тое, што нам, скажем, нейкую інсайдерскую інфармацыю аддаюць людзі, то гэта там каля 70 чалавек з філармоніі, каля 50 чалавек супрацоўнікаў розных музеяў, і нейкія яшчэ там былі лічбы, я ўжо дакладна там не памятаю, але разлік ідзе такі, што, скажем,
у бліжэйшыя пару-тройку месяцаў гэта каля сотні, а далей будзе болей. Ну, вот так вот будем разважаць, але здаецца, што ну што такое сотня, але для культуры гэта ну уплывовая такая лічба і, конечно, Ну, калі вы кажаце 70 асобаў з філармоніі, ну то я ўяўляю, но колькі там людзей застанецца пасля такіх звальненняў працаваць. Але тут яшчэ ёсць такое пытанне, па якім прынцыпе гэтых людзей выбіраюць. Таму што ёсць розныя чуткі. З аднаго боку, гэта спісы тых, хто аддаў свае галасы, напрыклад, за вылучэнне кандыдатаў. Іншыя гэта тыя, хто падпісвалі лісты супраць гвалту, напрыклад, ну, у жніўні 2020 года. Ці ёсць тут разуменне таксама, за што гэтых людзей, як складаюцца спісы на звальненне? Так, ёсць цалкам разуменне, то бок у першую чаргу гэта тыя людзі, якія былі, скажем, ну, патрапіліся ўжо наўпрост канкрэтна, да, там папаліліся, скажем так, у пэўнай дзейнасці, то бок гэта людзі, якія атрымалі адміністратыўныя штрафы ці арышты, ці былі арыштаваны так ці інакш, ну, вот за там 1,5 гады. Гэта самая першая чарга. Яны, што ўжо амаль усе знішчаны, скажем так, звольнены, і шмат хто з іх вымушаны быў з'ехаць таксама з-за пераследу. Гэта першая чарга. Другая чарга гэта той, хто, скажем, замаляваўся так ці інакш на тых ці іншых акцыях у падтрымку, калі вось у падтрымку беларускага народа, да, супраць гвалту менавіта, у гэтых вот музычных флешмобаў, якіх было шмат, там дваравых канцэртаў, вось зараз вы прынамсі паказваеце, да, гэтую карцінку. І, конечно, вот этот вот ліст, які у тым ліку на пачатку стаўлення, тады яшчэ Беларускі фонд культурнай салідарнасці, але зараз Беларуская рада культуры, мы рабілі гэты ліст супраць гвалту, у якім было больш за 1500 падпісантаў. Вот, конечно, яны ідуць і по гэтаму спіску, по спісу, і выяўляюць, хто так ці інакш, ну, нават даходзіць до такога ж, конечно, маразма, што адсочваюць, хто каму там якія лайки паставіў, якія аватаркі. То бок ёсць вось такія как бы 3 чаргі, да, то бок вот самыя першыя, другасныя і трэція гэта ўжо тыя, хто там хоць з нейкім намёкам, але просто вось ён па-за гэтай дзяржаўнай ідэалогіі, таму таксама, калі ласка, на выхад. Спадар Александр, такое цяжкае можа пытанне ў гэтых часах, але чаму мы не назіраем масавую вось кампаніі салідарнасці нейкай? Не ведаю, звальняюць з філармоніі 70 асобаў, астатнія таксама там звальняюцца. Просто зыходзяць, альбо кажуць, што ёсць жа такі прынцып, усіх не звольніш, ну то бок, ну зусім заставіць, мы бачым Купалаўскі, так, яны ўжо які там 16-ы кастынг робяць і не могуць знайсці, прабачце, не 16-ы, 5-ы кастынг шукаюць хіба што 16 якраз актораў яны шукаюць, і ўсё ніяк не могуць знайсці гэтых людзей, ну ўжо патрабаванні там зніжаюць, ну то бок, можна прывесці да сітуацыі, як з Купалаўскай, калі паралізавана праца ўстановы, чаму усіх па аднаму адстрэліваюць, а ўсе астатнія сочаць і чакаюць, пакуль за імі прыйдуць? Да, гэта вельмі складанае пытанне, я паспрабую на яго адказаць. Першае ж, вот вы правы ў тым, што няма гэтай хвалі, гэтага шквалу салідарнасці, якая была ў 2020 годзе. Я патлумачу зараз чаму, але вось менавіта прыклад з Купалаўскім тэатрам нам дэманструе, што салідарнасць-то ёсць. Глядзіце, акторы ж не ідуць такія, ну, дзіўнаватыя типы туды там, ну, яны не могуць сабраць трупу, але ў прынцыпе акторы-то ёсць, якія б маглі пайсці працаваць у Купалаўскі. То бок на гэта папелішча, скажем так, акторы не ідуць, і гэта таксама ёсць акт салідарнасці. Пасіўны, такі пасіўны акт салідарнасці. Пасіўны, але тым не менш, да. Гэта першы момант. Другі момант, што тычыцца таго, што, ну, людзі вельмі баяцца ўсяго. Людзі баяцца, і мы, ну, как сказаць, амаль што згубілі гэты інструменты арт-супраціву, таму што
любое ўзнікненне там сімволікі нейкай песні пратэсту ці чагосьці яшчэ, ці проста маўклівага дзеяння нейкага, дэмарша. Вось ёсць канкрэтны прыклад, адным там з ансамблем танцаў дзяўчына просто падчас выканання дзяржаўнага гімна сышла просто са сцэны. Вось. Ну вот яе звольнілі там праз пэўны час. То бок людзі баяцца, іх звальняюць просто за малейшае нейкае дзеянне супраць ідэалогіі, і таму усе как бы няма гэтага яднання. І няма гэтай салідарнасці, няма гэтага агульнага супраціву, але мы іх не асуджаем. Мы не можам гэтага рабіць. Што тут зробіш? Можна нават іх зразумець. На жаль, так адбываецца, што той тэрор, які ў дзяржаве зараз у нас, ён непараўнальны з тым, што было ў 2020 годзе. І, конечно, людзі, там настолькі ўсё ў гэтай дзяржаўнай асаблівай сістэме завязана, што там і цэлымі сем'ямі яны працуюць. І зноў ж такі гэты волчі білет, ты нікуды не ўладкуешся. А што далей з'язджаць, а што калі ты з'едзеш, што рабіць? А ў кагосьці бацькі старыя, а ў кагосьці дзеці малыя. Спадар Александр, так, гэта вечная вось гэтая бяда, так, вечная дылема, заставацца ці не заставацца, і што рабіць. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Александр Чахоўскі, выканаўчы дырэктар Беларускай рады культуры. Сёння гэта ініцыятыва абвесціла пра тое, што пачынаюць збор інфармацыі пра палітычны ціск на дзеячаў культуры. Таму калі вы дзеяч культуры ў Беларусі на вас ціснуць альбо пагражаюць звальненнем, калі ласка, знайдзіце вось гэтую Беларускую раду культуры і таксама можаце там запоўніць анкету, чым дапаможаце зразумець маштаб гэтай з'явы па ўсёй Беларусі, а таксама, магчыма, вам змогуць дапамагчы з працай ці неяк з утрыманнем на жыццё. Мы працягваем выданне, пераносімся да справы берасцейскіх актывістаў. Андрэя Шарэнду, ягоную жонку Паліну і іхных дзяцей пазбавілі месца жыхарства і рэгістрацыі ў Беларусі. У мінулым месяцы сям'і Шарэнда-Панасюк падоўжылі дамову арэнды на год, але кантракт быў скасаваны на рашэнні старшыні берасцейскага гарвыканкаму Рагачука. Пра гэта Андрэй даведаўся сёння. Сітуацыю пракаментаваў праваабаронца Роман Кісляк. К сожалению, в общем, здесь, наверное, действует принцип «друзьям все, врагам закон». Да? Вполне я допускаю, что это может быть законно с точки зрения вот нынешнего закона. Конечно, возможно, это из-за детей это все и замышляется, чтобы причинить еще большие страдания и Полине, и Андрею, чтобы, таким образом, помимо жилья, которое, естественно, они сейчас не используют по объективным причинам, то не исключаю, что это такой заход дальний, в том числе и на попытку изъять детей из семьи. Помимо этого случая и другие есть случаи, когда людей давят таким образом и пытаются забрать детей и лишают жилья, и увольняют с работы. Очень много сейчас в Бресте есть информация, она не вся публичная, о том, что людей по спискам увольняют с предприятий. Это огромная проблема. Власти продолжают репрессии и таким образом запугивают общество для того, чтобы вообще подвергнуть страх. По-другому, я так понимаю, что уже управлять невозможно. Апошнія 6 гадоў Андрэй, Паліна і двое іхных сыноў здымалі кватэру з фонду дзяржаўнага арэнднага жытла. Андрэй Шарэнда сцвярджае, што сям'я заўсёды спраўна ўносіла камунальныя плацяжы, нават калі ягоная жонка апынулася за кратамі, а ён сам, таксама адседзеўшы 60 сотняў, мусіў з'ехаць з Беларусі ў Літву. Але цяпер сям'я страціла не толькі жытло, але і аўтаматычную рэгістрацыю. Вядома, што Паліна Шарэнда-Панасюк адбывае 2-гадовы тэрмін пазбаўлення волі, нібыта за гвалт у дачыненні міліцыянтаў і за абразу Лукашэнкі. Яна двойчы адмаўлялася пісаць прашэнне аб памілаванні. На Андрэя Шарэнду таксама завялі крымінальныя справы, але ён здолеў уцячы з-пад хатняга арышту за мяжу. Гэтым ранкам Андрэй напісаў у сваім акаунце, цытата: «Цяпер у Беларусі нам няма куды вяртацца жыць, але засталіся мы і засталася радзіма. Барацьба працягваецца, і мы пераможам».
1012 новых выпадкаў ковіду за дзень і 17 новых смерцяў, звязаных з інфекцыяй. Такія звесткі афіцыйна падае Міністэрства аховы здароўя. Медыкі лічаць, што ў Беларусі пік чарговай хвалі коронавіруса мінае. Может быть, это связано с тем, что, опять же, не было каких-то ограничительных мер, низкий уровень вакцинации, и просто одномоментно в Беларуси заболело гораздо большее количество людей, и поэтому быстрее был пройден, например, этот пик заболеваемости. Ну что ж, а мы переносимся до імавернага рэферэндуму, змяняем тэму, што рэферэндум, які абвесціў Александр Лукашенко, да яго застаецца ўжо 2 месяцы. Шэраг палітычных аглядальнікаў кажа, што Лукашенко можа яго перакласці на яшчэ больш позні тэрмін. Сам дыктатар цвердзіць, што правядзе плебісцыт на час, калі толькі не пачнецца вайна. А мы ў чарговы раз вяртаемся да гэтай тэмы. У студыі да мяне далучыўся Александр Шлык, спецпрадстаўнік Святланы Ціхановскай па выбарах. Добрый вечар. Добрый вечар. Ну вось, уласна, можа пачнем з таго, ці сапраўды ў лютым у нас будзе адбывацца рэферэндум. Штосьці зараз кажа пра тое, што ён можа быць перанесены на крыху пазней? Ну, поживем увидим, но по последним таким не очень официальным данным, потому что мы слышим из Беларуси, планируется проводить именно в феврале, и говорят уже даже о 27 февраля. Таксама Александр Лукашенко нон-стоп незадаволены тым, што там будзе, вось якія пытанні будуць падняты ў гэтым рэферэндуме. Ён кажа, што яшчэ яго дапрацоўвалі там некалькі разоў, гэтая група пераносіла, не пераносіла. Што самае галоўнае будзе, вось за што беларусы будуць галасаваць ісці, ці супраць чаго будуць ісці галасаваць? На самом деле мы не знаем. И никто особо еще не знает, потому что проекта поправок в Конституцию еще не было опубликовано. И это на самом деле одна из тех фундаментальных проблем, с которыми мы сейчас сталкиваемся. Потому что разговоры идут... 2 месяцы засталося до референдума. Увогуле людям треба тлумачыць, ну, што адбываецца. Я маю на увазе, ну, нават Лукашенко мусіць неяк тлумачыць. Ну, уже некоторое время назад Ермошина говорила о том, что референдум должен быть объявлен где-то около месяца, за месяц до того, как его будут проводить. На вопрос журналиста, а почему именно месяц, она сама сказала, что, ну, вообще-то агитация не предвидится. И мне кажется, это очень хорошо суммирует то, что сейчас происходит. Во-первых, остается 2-2,5 месяца до проведения референдума, по всей видимости. Проекта поправок в Конституцию мы не видели, агитация не предвидится. Мне кажется, все складывается в очень четкую картину того, что будут предложены какие-то варианты, какие-то поправки, и будет ожидаться, что люди просто слепо проголосуют «за». Но я думаю, что здесь самое время начать говорить о том, что демократические силы призывают людей голосовать не «за», не против. А што тады рабіць? Это сапраўды, это некая головоломка, не голосовать, а что? Давайте говорить о том, что и вариант «за», то есть за поправки, которые будут предложены комиссией при Лукашенко, и вариант «против», то есть оставлять в силе действующую Конституцию, это не хорошие варианты. Ни по теперешней Конституции, ни по той Конституции, которую, наверное, предложат для голосования, демократию не построишь. Поэтому единая стратегия демократических сил призывает людей к тому, чтобы приходить на участки и голосовать недействительными бюллетенями, а именно бюллетенями, в которых проставлены отметки как в графе «за», так и в графе «против». Але мне здаецца, што ўжо спрабуюць у Беларусі зрабіць гэта незаконным. Тыпу, ўжо прыдумалі, што любыя такія вось заклікі, там, псаваць бюлетэні ці штосьці, мы будзем рабіць гэта незаконна. Ёсць увогуле нейкае заканадаўства зараз, якое кажа, што гэта дазволена, там, не ведаю, якое рэгламентуе ўвогуле, што можа рабіць выбаршчык беларускі. Криминализировать такое действие было бы, во-первых, неправильно, а во-вторых, практически невозможно. Начнем с того, почему это неправильно. Голосование недействительным бюллетенем – это практически то же самое, как голосование на выборах против всех кандидатов. В бюллетене по референдуму не предусмотрена графа «я не согласен ни с одной, ни с другой опцией». В бюллетенях на выборах предусмотрена графа «против всех». То есть, голосуя недействительным бюллетенем, человек отдает свой голос не в пользу ни опции А, ни опции Б, а голосует против самого факта того, что проходит референдум. И это нормально, это тоже гражданская и политическая позиция. Поэтому криминализировать такую позицию было бы неправильно. Почему это было бы сложно? А как вы представляете себе
как будут разыскивать тех людей, кто опустил бюллетень, сложенный в урну, проголосовав недействительным бюллетенем. Нам адказалі, што не будзе тайнае галасаванне, што не будуць это рабіць фіраначкі на выбарчых кабінках, будуць як бы, фактычна пужаць людзей тым, што за вами сочаць, усе будуць ведаць, што вы там робіце. Вы знаете, это очень, на самом деле, важная вещь. И давайте, хорошо, что мы о ней будем говорить. В моей практике я помню один случай, который достаточно интересный. Трэба таксама нашим гледачам сказаць, што Александр мае вялікі досвед у назіранні за выбарах. Я не памятаю, як правільна гучыць пазіцыя, але дзесяткамі хіба выбараў таксама. Я думаю, ближе к сотне. Бліжэй да сотні назіраў у абсалютна розных дзесятках краінаў свету, так. Таму як бы это важно, што досвед велічэзны. И был такой один случай, не буду называть страну, это не очень важно, когда правительство и одна конкретная партия хотели так напугать людей, что их голоса будут отслежены, что распространили слух, что в каждой ручке в кабинке для голосования будет встроена маленькая камера. Конечно, этого не было, но люди боялись одного того, что это в принципе может быть так. Поэтому я думаю, что нам нужно сказать людям о том, что незачем бояться. Отследить, что вы будете делать в кабинке для голосования, даже без того, чтобы там были шторки, практически невозможно. Окей. Ставите вы одну отметочку или две отметочки. Окей, але цяпер да самай сутнасці. Мы ўсе ведаем, што ніхто гэтыя бюлетэні пазней не праглядае. Усім напляваць на гэта. Іх выкідаюць на стол, настаўніцы робяць выгляд, што яны іх лічаць паступкам, а пазней іх спальваюць, а фальсіфікацыі адбываюцца ў нас на ўзроўні камісіяў так вышэйшых, якія там раённыя, абласныя і так далей, яны проста ўжо маюць напісаныя спісы, хто як прагаласаваў. Ніхто гэтай паперкі не лічыць. У чым тады сутнасць ставіць за, супраць, псаваць бюлетэнь? У чым сутнасць тады? Вы знаете, вы удивитесь, наверное, но то, что содержится в бюллетенях, члены комиссии знают прекрасно. Они это видят. То, что попадает потом в протокол на участковой избирательной комиссии, и здесь я ориентируюсь на заключение как международных, так и белорусских наблюдателей в ходе очень многих выборов в Беларуси. То, что попадает в протокол на участке, отличается от того, что члены комиссии видели на столе. И когда члены комиссии увидят, что огромная доля бюллетеней является недействительными, это помимо того, что позволит людям высказать свою позицию, несогласие с референдумом как таковым, и с тем выбором, который будет предоставлен на этом референдуме, помимо этого, мы еще и достучимся до многих сердец и умов тех членов комиссии, которые будут это делать. Они будут знать. И помните, в 2020 году было достаточно много комиссий, которые огласили честные результаты. Я не памятаю, але каля сотні дакладных хіба таких камісій было. Но это же не значит, что только они знали, что в тех бюллетенях. То бок гэта спадзеў на тое, што можна будзе дагрукацца да гэтых людзей. Але пасля 2020 года я амаль упэўнены, што ў Беларусі падчысцяць гэтыя выбарчыя камісіі. Людзей, якія прагаласавалі, спісы гэтых усіх участкаў, дзе вывесілі пратаколы, дзе выйграла там Ціханаўская, ці умоўна бачна было, што Лукашенко нават не набірае там 50%, яны ўсе вядомыя ўладам. Яны проста ўсе гэтыя камісіі па спісах вычысцяць і набяруць новых людзей. Я думаю, что нам нельзя недооценивать наших людей. Даже среди тех, кого сейчас, как мы знаем, просят попасть в комиссии, достаточно много людей, которые связываются и с нами тоже, и спрашивают, а что же мне делать? Не хочу я быть в этой комиссии. А мы им говорим, идите в нее. Потому что если не пойдете вы, честный человек, то найдут кого-то, наверное, еще. И в конце концов, не все те, кто попадает в комиссии, очень рады тому, что они в них находятся. То бок гэта галоўная мэта сёння аб'яднаных дэмакратычных лідараў пераменаў, так увогуле вось назовем так, лідараў пераменаў, гэта галоўная стратэгія. Дагрукацца да гэтых людзей, якія лічаць бюллетэні. Ці ёсць нейкая Не только. Я считаю, что очень важно помнить о том, что мы находимся здесь, где мы сейчас находимся, мы продолжаем эту борьбу за демократию и за вообще-то будущее страны именно благодаря тому, что люди пришли в 2020 году на участки. Поэтому нельзя недооценивать тот факт, что людям будет предоставлена возможность выразить свое мнение. И те люди, которые не согласны с тем, что сейчас происходит, их мнение не может быть остаться при теперешней Конституции, мы все видим, где мы оказались с ней. Их мнением не может быть изменить Конституцию на то, что будет предлагать эта Конституционная комиссия, и мы вообще не знаем, что они собираются предложить. Я считаю, что абсолютно очевидным
мнением должно быть, это же вообще не решает проблему. Этот референдум не решает проблему. Проблему будут решать новые, честные и прозрачные выборы. Поэтому, если будет предоставлена легальная, безопасная возможность выразить свое вот это мнение, то это можно сделать на участке, голосуя недействительным бюллетенем. Этот референдум, в кавычках, дает людям возможность легально и безопасно еще раз выразить свое мнение. Поэтому я думаю, что потенциал здесь для гражданского участия, а мы ведь думаем о стране, в которой люди имеют право и реализуют свое право участвовать в управлении государством. Вот, пожалуйста, будет такая возможность, и ей надо пользоваться. Ну так, толькі я ўжо ўяўляю, мне вось цікава, колькі намалюе ў выніку Ермошына з гэтых несапраўдных бюлетэняў, тому што статыстыку па іх таксама заўсёды даюць, і цікава, колькі яны намалююць гэтым разам. Бо з аднаго боку у іх будзе дылема пацвердзіць тое, што ёсць кампанія, яна паспяховая, нават намаляваўшы умоўна 10% гэтых бюлетэняў. Ці ўвогуле зрабіць выгляд, што нічога не адбылося, і ў чарговы раз, ось як было тады, калі ўсе ведалі, што за Лукашенка ніхто не галасаваў, цэлыя калектывы уставали и казали, мы голосовали за Тихановскую, а у нас по участку, оказывается, Лукашенко перемог. Так? А никого не ведаем, кто за его голосовал. Хороший вопрос, хороший. Надо задавать его политологам, аналитикам. Вот пусть они смотрят на то, какие сценарии возможны. Но это серьезная проблема для тех, кто будет проводить эти выборы. Потому что, во-первых, нужна не только явка, но и нужно абсолютное большинство от количества людей, внесенных в списки. Поэтому каждый голос недействительным бюллетенем лишает и одну опцию, и другую опцию этого голоса. И в этом сила этой стратегии. Ну, вельмі цікава. У нас застаецца літаральна 2 хвіліны. Я гляжу, ты принес просто с собой целую книжку, что это такое, для чего это тут. А это избирательный кодекс Республики Беларусь, потому что если будет хоть какой-то вопрос, связанный с юридической стороной дела, то, вы видите, у меня пометки везде, вот раздел 7 референдум. Ну, это добра, что ты принес спіс якраз у нас законаў, толькі ў Беларусі законы, як мы ведаем, не працуюць, таму спасылацца на іх, мне здаецца, практыкай такой не вельмі паспяховай. Работают они или не работают, они существуют. И наша цель заключается именно в том, чтобы законы работали. Изменить его сейчас мы не можем. Хоць Ермошына абяцала шмат разоў, што пасля кожных выбараў яна абяцае, мы будзем лібералізаваць наше выбарчае законодаўства і кожны Достаточно его исполнять. И я думаю, что мои пометки здесь связаны с тем, что и как будет происходить потенциально, и будет ли это вписываться в рамки определенные законодательства. Александр, дзякуй вялікі за гэтую вельмі жывую і цікавую дыскусію. Я думаю, што мы яшчэ перад тым, як рэферэндум будзе адбывацца, не адзін раз сустрэнемся і абмяркуем. Я думаю, што нейкія карэкты таксама будуць па гэтым плане агульным. Таксама будзем даведвацца, за што ж беларусаў заклікаюць галасаваць так, на гэтым рэферэндуме. Што ж, на гэтую хвіліну завяршаем, ставім кропку ў нашай размове. Гадзіна нашага эфіру завяршаецца, але не пераключайцеся, бо зараз вашай увазе кароткая гісторыя палітвязня Івана Зубко. 21-гадовы повар з Менску знаходзіцца ў зняволенні з лістапада мінулага года. Івану ў звычайных абвінаваўшых штампах рэжыму кшталту прыняў удзел у маршы, публічна выкрыкваў лозунгі, станавіўся ў счэпку, інкрымінавалі актыўны ўдзел у масавых закалотах. Хлопец ніякай віны не прызнаў, заявіў, што выйшаў на мірны марш выказаць свой пратэст супраць татальных рэпрэсій і хлусні. Тым не менш, чалавек у чорнай мантыі Дмітрый Астапенко прысудзіў маладому хлопцу 3 гады хіміі. Мы не забудзем ніводнага палітвязня. А праз 2 хвіліны Ярослаў Сцешык у выданні «Аб'ектыву» падсумуе дзень і больш падрабязна распавядзе пра прадукты, што знікнуць з паліцаў ў беларускіх крамах у выніку контрсанкцыяў рэжыму. Я ж на гэтым развітваюся. Да сустрэчы ў эфірах Белсату. Я веру, што хлусня спараджае яшчэ большую хлусню, што любы гвалт справаджае толькі нянавісць, страх і як вынік яшчэ большы гвалт.
21 гадзіна ў Менску. З вами Ярослаў Сцешык, на Белсаце агляд галоўных навінаў. Пачынаем. Падманутыя і скарыстаныя. Таксама беларусы білі нас, не хачу пра гэта ўзгадваць. Перапраўшчык ад нас адмахнуўся, а яны схапілі нас, трымалі нас, білі, скавалі на нас сабак. Мігранты вяртаюцца з Беларусі ў Курдыстан. Эмбарго на заходние товары у Беларуси. Это приведет к еще одному витку инфляции. Наши товары станут дороже, и жизнь наших людей станет хуже. Сям'ю палітвязняў пакінулі без жытла. Нас позбавили разом житлом и регистрацию в Беларуси. То есть частку нашу родим отняли у меня. Рэжыму Александра Лукашэнкі не ўдалося арганізаваць мігранцкі крызіс для еўразвязу. Сейм Літвы адзінагалосна працягнуў надзвычайны стан на мяжы з Беларусю прынамсі да 15 студзеня, а з Менску ў сталіцу іракскага Курдыстану прыбыў чарговы эвакуацыйны рэйс з мігрантамі. Сёння 7 снежня мы ў Беларусі, аэрапорт Менску. Мы зазналі ціск, нас дэпартуюць прымусова. Мы ў самалёце іракскіх авіялінияў і ляцім у Ірак. У Эрбіль сёння прыляцелі 417 чалавек. Эвакуацыйнымі рэйсамі Беларусь пакінулі ўжо больш за 3000 мігрантаў. Заўтра адбудзецца яшчэ адзін такі вылет, гэтым разам у Сірыю. Авіякампанія Чем Wings начным рэйсам даставіць мігрантаў у Дамаск. Яшчэ каля 7000 мігрантаў застаюцца на тэрыторыі Беларусі. І зараз з намі на сувязі з Эрбілю Сергей Падсасонны, які сустракаў авіярэйс з Менску. Сергей, вітаю, што ўдалося даведацца ад людзей, якія вярнуліся з Беларусі і ад іхных сваякоў? Вітаю, Ярослав, вітаю спадарства. Сапраўды, некалькі гадзінаў таму на лётнішчы тут у Эрбіле, гні якога бачнае там за маімі плячыма, прызямліўся рэйс з Менску. Мы яго чакалі, як і мноства іншых людзей, якія таксама прыехалі на лётнішча дачакацца сваіх блізкіх, а мясцовае кіраўніцтва Курдыстану нават прадаставіла адмысловыя аўтобусы, бо усе ведалі, што будзе людзей вельмі шмат. 417 чалавек было зарэгістравана на гэты эвакуацыйны рэйс з Менску, і гэтых аўтобусаў таксама было некалькі. Як толькі самалёт прызямліўся, людзей сабралася цэлая грамада, вялікае мноства, мужчыны, жанчыны, дзеці, якія чакалі на сваіх блізкіх. Таксама з вялікім запытаннем глядзелі на нас, што мы тут робім. Наш праваднік кажа пра тое, што лепш не прызнавацца, што вы увогуле маеце дачыненне да Беларусі, бо тут вялікі ўзровень негатыву да ўсяго, што там адбывалася, бо родныя і блізкія перадавалі гэтую інфармацыю. І вось што казаў бацька аднаго з тых, хто прыляцеў гэтым рэйсам з Менску. З маім сынам абыходзіліся жахліва. Яны казалі сядзець у гатэлі 7 начэй. Яны выкінулі яго з гатэлю праз 7 дзён, бо ён не мае візы. Яны сачылі за ім, каб абрабаваць. Гэта жахліва, паверце. Гэтага ўсяго я не магу апісаць словамі. Многія людзі выходзілі са слязамі на вачах, таксама моладзь проста апраналі каптуры на выхадзе, хавалі свае твары, каб іх нельга было здымаць, бо усе яны прыгнечаныя, усе яны гавораць пра катаванні, рабаванні. Таксама нязгоду некаторыя гавораць на дэпартацыю. У гэтым выпадку у Менскім аэрапорце менавіта гэтае месца называлася адным з нашых суразмоўцаў, быў прыменены электрашокер дзеля таго, каб ён паставіў свой подпіс пад дакументамі на дэпартацыю. Гэтыя ўсе гісторыі абсалютна жахлівыя, падобныя ў нейкім сэнсе адна на другую, і усе яны толькі пацвярджаюць, што тыя людзі, якія называюць сілавікамі ў Беларусі, як падкрэсліваюць нашыя суразмоўцы, нічога супольнага з чалавечнасцю ўвогуле не маюць. Вось, напрыклад, расповед 16-гадовага мігранта, які са сваім 24-гадовым братам вярнуліся таксама сюды з Беларусі крышачку раней.
Калі мы прыехалі ў Беларусь, перапраўшчык-кантрабандыст казаў нам рэчы далёкія ад праўды. Нам сказалі, што гэта толькі 5 хвілін пешкам, але гэта няпраўда. Часам тое, што яны казалі зойме гадзіну, цягнулася 3 дні, без вады і ежы. Таксама беларусы білі нас, не хачу пра гэта ўзгадваць. Перапраўшчык ад нас адмахнуўся, а яны схапілі нас, трымалі нас, білі, скавалі на нас сабак. Перапраўшчык падмануў, падманшчык, ніколі не сказаў праўды нам, ён не чалавек. Ён казаў, што будзе 5 хвілін дарогі, але была гадзіна, потым дзень хаджэння без усялякай надзеі па лесе. Таксама мы заблукалі ў лесе без ежы, мы не ведалі, што рабіць. Мы бачылі на лётнішчы слёзы радасці, таксама абдымкі, як у кожных чалавечых стасунках. Безумоўна, многія сёння пакуль не хочуць размаўляць з журналістамі, абяцаюць, што абавязкова сустрэнуцца з намі ўжо заўтра. Бо першае, што хочуць зрабіць, гэта правесці хоць нейкі спакойны час са сваёй сям'ёй і проста адчуць, што яны нават тут, у Курдыстане, у Іраку, у бяспецы. Ярослаў. Дякую, Сергей. Калі ласка, захоўвае асцярожнасць. З намі на сувязі з Эрбілю быў Сергей Падсасонны. Ён зараз на поўначы Іраку. А мы ідзем далей. Сыр, мяса, садавіна, гародніна, арэхі, шмат іншых тавараў, нават соль, усё гэта стане менш дасяжнае для беларусаў з новага года. У мяне ў руках пастанова нумар 700 Савету міністраў, якая забараняе ўвоз у Беларусь харчовых тавараў з захаду, практычна так, як раней зрабіла Расія. Пры гэтым міністр гандлю Владзімір Катловіч спадзяецца, што беларусы не заўважаць эфект ад эмбарга. Таксама ўводзяць санкцыі супраць авіякампаніяў і палітыкаў. Больш распавядзе Юлія Цельпук. Не ляцяць самалёты з Вялікай Брытаніі і Еўразвязу. Калі б авіякампаніі перадумалі і захацелі пусціць лятакі ў Беларусь, не дазволяць абмежаванне Менску. МЗС Беларусі распавёў пра санкцыі ў адказ заходнім краінам. Аналагічныя крокі будуць зробленыя нашай краінай у дачыненні авіяперавознікаў з краінаў Еўразвязу і Вялікай Брытаніі. Пашыраны спісы асоб, чый уезд на тэрыторыі Рэспублікі Беларусі саюзнай дзяржавы не пажаданы, з краінаў, якія на сістэмнай аснове дыскрымінуюць беларускіх афіцыйных асобаў, журналістаў і прадстаўнікоў грамадскіх арганізацыяў. Шэраг узаемадапаўняе экспарт нафты і нафтапрадуктаў, калійных і азотных угнаенняў. Урад Беларусі ў адказ забароніць увоз на айчынны рынак шэрагу харчоў з краін-крыўдзіцеляў. Сыры і іншая малочка, жывыя свінні і свініна, мяса і субпрадукты з хатняй птушкі, гародніна, садавіна і гарэхі, кандытарскія вырабы. Спіс прадуктаў, якія трапілі пад харчовае эмбарга, апублікаваны. Мы уже видели такие примеры в Российской Федерации. Российская Федерация – это гораздо больший рынок для европейских партнеров, поэтому их антисанкции больнее ударяют по европейцам. Тем не менее, больше всего эти антисанкции российские ударили именно по российским потребителям, когда они начали потреблять меньше сыра, сыр худшего качества. Паводле апытання выдання «Настоящее время» расейцы до гэтага часу найбольш сумуюць па сапраўдным сырам тыпу пармезан, па ласосю, хамону, прошутто і нямецкім сасіскам. Мінфінансаў Беларусі са 170 імпартазамяшчальных праектаў на суму 13 мільярдаў долараў вылучыў 47 найбуйнейшых, якія маюць стварыць аналагі заходняму імпарту на 9 мільярдаў долараў. Насычаць унутраны рынок будуць таксама таварамі с дружелюбных краин. Белорусские потребители не покупают какой-то иностранный продукт просто чтобы одобрить действия Германии, Франции или любой другой страны. Они покупают его, потому что он лучше в данной категории и по данной цене. Если бы были какие-то российские аналоги, которые были бы чуть лучше или чуть дешевле, то белорусские потребители давно бы сами по себе перешли на эти аналоги. Гэта не першае ў гэтым годзе абмежаванне Менску. У лістападзе была падоўжаная забарона на імпарт тавараў Нівея, Кія, Шкода і Ліквімолі. Кампаніі адмаўляюцца расказаць аб сваіх стратах. Для беларускага ж пакупніка гэты спіс 4 кроплі ў моры спажывання імпарту. Адсутнасць любімых харчоў можа стацца больш адчувальнаю. Александр Лукашенко ж абяцае умацаванне эканамічнай бяспекі праз Расію, краіны ЕАЭС і далёкай дугі. Как можно скорее восстановить
докризисный торговый оборот, те показатели, которые мы имели. Найбольшыя надзеі, згодна з рэплікамі на ўсіх узроўнях, на Расію і асабліва на фармаванне адзінага рынку газу і нафты пасля падпісання інтэграцыйных дакументаў. Это то, что Беларусь всегда искала во всех этих интеграционных объединениях. Они пока сформулированы очень расплывчато, да, то есть мы тут как бы ничего особого не выиграли, не добились, и вряд ли в будущем переговоры будут идти очень легко по этим вопросам. Напрыклад, абвешчаныя напярэдадні як прарыў даты уніфікацыі па газе у выніку папросту супалі з датамі уніфікацыі, прынятымі ў межах ЕАЭС для ўсіх удзельнікаў Саюзу. Юлія Цяльпук, Белсат. Што застрэліць. Святлана Ціхановская ў інтэрв'ю часопісу «Нью-Йоркер» распавяла, як яе вывозілі з Беларусі летась пасля выбараў наўпрост з будынку Цэнтральнай выбарчай камісіі. Туды Ціхановская прыйшла з адвакатам Максімам Знакам, каб падаць скаргу на вынікі выбараў і скрадзеныя галасы. Каля ўваходу яны знайшлі кардон сілавікоў у цёмных касцюмах з аўтаматамі на поясе, а двое мужчынаў чакалі ўнутры. У адным з іх яны пазналі Андрэя Паўлючэнку, вядомага сілавіка, які быў начальнікам службы бяспекі Лукашэнкі. Паўлючэнка завёў Ціхановскую ў цёмны пакой і там выставіў ёй ультыматум: або дзеці і выезд за мяжу, або турма і дзяцей забяруць. Святлана пагадзілася з'ехаць і разам з Марыяй Мароз под канвоем сілавікоў выехала з Беларусі ў Літву. Александр Лукашенко раней сцвярджаў, нібыта суперніца ў выбарах сама прасіла яго дапамагчы з выездам з Беларусі, а ён быў такі добры, што не толькі дапамог перасекчы мяжу, але яшчэ і нібыта даў Ціхановскай $15 000 на дарогу. Ну, але ад казак Лукашенка перайдзем да таго, што яны робяць насамрэч. Рэпрэсіўны рэжым, які падтрымлівае Александр Лукашенко, робіць першыя крокі ў выкананні пагрозаў пазбаўляць грамадзянства палітычна нелаяльных беларусаў і канфісковваць маёмасць. Берасцейскія ўлады забралі арэнднае жытло ў сям'і вядомых мясцовых актывістаў шарэндаў, і справа не толькі ў жылой плошчы. Валера Руселік. Спачатку праехаліся па сям'і катком рэпрэсіяў. Цяпер літаральна выкідаюць узімку на вуліцу. Андрэй Шарэнда, палітуцякач з Берасця, і муж палітзняволенай Паліны Шарэнды Панасюк, атрымаў ліст ад мясцовых уладаў пра скасаванне дамовы на арэнднае жытло. І гэта пры тым, што за кватэру, у якой сям'я жыла апошнія 6 гадоў, Андрэй працягваў спраўна плаціць нават пасля таго, як з'ехаў ад палітычнага пераследу за мяжу. Я знаходжуся ў Беларусі вышукаў, зразумела, што до перамоги, до нашей перамоги, пакуль у Беларусі пануе гэты акупацыйны рэжым, я вярнуцца на радзіму не змагу. І фактычна до гэтага часу я буду ў Беларусі без рэгістрацыі. Гэтым такім простым жэстам нас пазбавілі разам з жытлом і рэгістрацыю Беларусі, то бок частку наша радзіма аднялі ў мяне. Рашэнне берасцейскага гарвыканкаму датаванае 1 снежня гэтага года. Хоць літаральна месяца назад кіраўнік горада Александр Рагачук уласнаручна падпісваў працягненне дамовы на арэнднае жытло для сям'і шарэндаў. А таму іншых тлумачэнняў, акрамя яшчэ аднаго спосабу палітычнага ціску на вольналюбівых берасцейцаў, Андрэй Шарэнда не мае. Літаральна так разам з гэтым паведамленнем аб тым, што нас пазбавілі жытла, Паліна потым яшчэ не ведае. Прыйшоў ліст ад Паліны, па якім стала зразумела, што у Паліны працягнуты гэтыя санкцыі адміністрацыі калоніі, па якім яна пазбаўлена харчовых перадачаў. Жонка Андрэя Шарэнды, Паліна Шарэнда Панасюк, асуджаная на 2 гады калоніі агульнага рэжыму і буйны штраф, нібыта за гвалт і абразу міліцыянтаў, застаецца за кратамі з пачатку студзеня. Жанчына была пазбаўленая і перадачаў, і спатканняў, і нават магчымасці тэлефоннай і відэасувязі з блізкімі. Паводле берасцейскага праваабаронцы Романа Кісляка, ситуация вакол сям'і шарэндаў адлюстраванне рэаліяў, якімі сёння жыве уся Беларусь. Просто людей хватают и по любым поводам сажают, иногда фабрикуют дела. Да, можно говорить о том, что объявлена война вот той части, которая критиковала
власти, которая действовала независимо, даже без критики. І вайна рэжыму Лукашэнкі з найбольш актыўнаю часткаю народу мае сістэмны характар, дадае грамадскі лідар і палітык Александр Меленкевич. Вынішчэнне грамадзянскай супольнасці, мяркуе экс-кандыдат на прэзідэнта, мае стаць важным этапам для рыхтавання Беларусі да расійскай акупацыі. Мяне вельмі непакоіць тое, што мы павінны ўвесь час думаць, а як не будзе Лукашэнкі, што будзе з краінай? Ці гэта будзе адразу свабода і дабрабыт, Еўропа, ці гэта будзе барацьба за Беларусь? Апошняе. Будзе барацьба за Беларусь з Расіяй, яна ўдзельнічае ў гэтым вынішчэнні. Яна хоча выпаліць проста тое, што актыўнае на Беларусі. І надзвычай важна супрацьстаяць гэтаму. Што рабіць у гэткай сітуацыі? Меленкевич упэўнены, найперш падтрымліваць адзін аднаго, супрацьстаяць знішчэнню, бо пакуль жывыя мы, будзе жыць і Беларусь. Валер Руселек, Белсат. Мінімальную колькасць новых выпадкаў ковіду з канца жніўня падало сёння Міністэрства аховы здароўя. Ці азначае гэта, што Беларусь прайшла пік чарговай хвалі інфекцыі, ці Мінздароўя зноўку заніжае статыстыку? Ірына Дарфійчук. Усяго 1012 новых выпадкаў ковіду цягам сотняў і 17 новых смерцяў, звязаных з інфекцыяй. Такія звесткі падае сёння Міністэрства аховы здароўя. Спад захваральнасці за апошнія дні і з канца кастрычніка агулам доктарка з Фонду медычнай салідарнасці Анастасія Піліпчык патлумачыла гэтак. Может быть, это связано с тем, что, опять же, не было каких-то ограничительных мер, низкий уровень вакцинации, и просто одномоментно в Беларуси заболело гораздо большее количество людей, и поэтому быстрее был пройден, например, этот пик заболеваемости. Про вялікую колькасць перахварэлых на ковід паведамляюць і нашыя гледачы. У мяне ў краме за 1,5 месяца каля 15 чалавек перахварэлі. Мама жыве ў Гомлі, хварэе на ковід ужо месяц. У бальніцу сама лекарка класціся не раіла, толькі ў скрайнім выпадку. З клінікі тэлефануюць, цікавяцца самаадчуваннем штодня. Паводле Міністэрства аховы здароўя, колькасць беларусаў, якія атрымалі першую дозу прышчэпкі, перавысіла 3,5 мільёны. Цалкам жа курс вакцынацыі ад ковіду прайшлі каля 3 мільёнаў асобаў. Гэта менш за траціну насельніцтва краіны. Нізкі ж узровень вакцынацыі паспрыяў рэзкаму скачку захворванняў і смерцяў, адзначае Анастасія Піліпчык. Одна из целей вакцинации и ограничительных мер – не допустить быстрого роста, чтобы не было тотальной нагрузки на систему здравоохранения. Тым часам штам Омікрон, які ўпершыню выявілі на поўдні Афрыкі ў лістападзе, набліжаецца і да межаў Беларусі. Каля паўсотні выпадкаў заражэння зафіксавалі ў краінах Еўразвязу, між іншага ў суседняй з намі Латвіі. Выявілі Омікрон і ў Расіі. Гораздо меньших концентраций вируса хватает, чтобы заразить человека. Омикрон, если он хоть сколько-нибудь близок к дельте, это очень плохое сочетание. Особенно плохая новость для людей, которые еще не переболели и не вакцинировались. Напярэдадні Сусветная арганізацыя здароўя заявіла пра адсутнасць зафіксаваных смерцяў пасля заражэння гэтым штамам. У нас есть паведамленні пра людзей, інфікаваных омікронам. Яны розныя паводле ступені цяжкасці, ад лёгкай да цяжкой формы. Спачатку паведамленні пра інфекцыю паступілі ад студэнтаў. У маладых людзей, як правіла, больш лёгкая форма гэтай інфекцыі. Але насамрэч абагульняць звесткі яшчэ зарана. Еўрапейскі цэнтр прафілактыкі і кантролю захворванняў папярэдзіў, што бліжэйшымі месяцамі омікрон можа скласці палову ўсіх выпадкаў COVID-19 у краінах Еўропы. Але рыхтавацца трэба не толькі да новых штамаў, але і да новых пандэміяў, мяркуе адна са стваральнікаў вакцыны AstraZeneca. Гэта не апошні раз, калі вірус пагражае нашаму жыццю і нашым сродкам на існаванне. Наступны вірус можа быць горшым, больш заразным ці больш смертаносным. І мы не можам дапусціць сітуацыі, калі мы прайшлі праз усё гэта, а потым высветліцца, што нягледзячы на велізарныя эканамічныя страты, мы не гатовыя да новай пандэміі. Ведай, што мы набылі, не павінны страціцца. Пакуль жа эксперты САС раяць не панікаваць, рабіць прышчэпкі і захоўваць асцярожнасць. Ірына Дарафейчук, Белсат. Гэта ўсе навіны, а праз момант вас чакае размова дня Віталя Цыганкова з пытаннем, пра што перамаўляліся Пуцін і Байден і як тыя перамовы ўплываюць на наш рэгіён. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.